Як вучыцца, калі ў цябе насупраць мора? Ну, мы неяк да мора ўжо звыклі, кожны дзень бачым яго з вакна, з балкону. Няма ўжо такога саблазну, як быў першыя дні, калі мы сюды пераехалі. Мы паехалі сюды не зусім дзеля вучобы, каб жыць у цёплай краіне з мяккім кліматам. Беларусі заўсёды не падабалася, скажем так, надвор'е, клімат. Калі атрымалася так, што мы з Беларусі з'ехалі, пачала таксама нарастаць вось гэта адчуванне таго, што мы ўсё ж такі беларусы, у нас ёсць свая гісторыя, мы павінны захоўваць сваю спадчыну і сваю ідэнтычнасць. Прывітанне, мяне завуць Мацвей. Мы зараз знаходзімся ў горадзе Пафас на Кіпры. Я жыву тут ужо 6 гадоў, прыкладна з 2018 году. Зараз я вучуся тут ва ўніверсітэце. Запрашаю вас сёння разам за мной прайсціся па Пафасу, паглядзець архітэктурныя, гістарычныя цехавосткі. Таксама паглядзім універсітэт. Ну а зараз пойдзем глядзець раскопкі. Зараз мы знаходзімся на месцы археалагічных раскопкаў раннехрысціянскай базылікі святога Паўла, которая была разбурана землятрусам у 15 стагоддзі. І на яе месцы быў пабудаваны каталіцкі касцёл. Тое, што вы чуеце на фоне, гэта цыкады. Калі пераедзеце на Кіпр, будзеце чуць іх проста 24/7. Таксама на заднім пляне відаць праваслаўную царкву 18 стагоддзя. І вось тут такое крыху нагадваючае беларускія мястэчкі месца, дзе адначасова сустракаецца і праваслаўе, і каталіцызм. А як тут, дарэчы, мясцовыя? Яны праваслаўныя, католікі, пратэстанты, мусульмане? Тут, скажем так, на Кіпры ёсць две асноўныя этнічныя групы, гэта грэкі і туркі. Грэкі традыцыйна цалкам праваслаўныя, а туркі, которые зараз жывуць на паўночным Кіпры, традыцыйна мусульмане. Пафас даволі старажытны горад, і яго яшчэ называюць адной з першых сталіцаў Кіпра. Вот тут на вядомым помніку грабніцы каралёў пахаваныя шматлікія каралі, цары мясцовыя. Невялічкая цікавостка, тут у Пафасе пахаваны адзін дацкі кароль, который накіроўваўся ў 12 стагоддзі ва Іерусалім, каб пабачыць святыя месцы. І вось нечакана па дарозе у святую зямлю ён памёр тут на Кіпры і пахаваны менавіта ў гэтым месцы. У Пафасе, куды б ты не пайшоў, заўсёды сустрэнецца нешта старажытнае. Нават на сучасным цэнтры горада, на галоўнай плошчы гораду, ёсць невялічкія кавалачкі раскопкаў пад шклом, і там можна пабачыць старажытныя вуліцы, которым уже больш за 1500 гадоў. Тут гэтая спадчына адчуваецца ўсё-такі істотней, чым у Беларусі, таму што тут не было такога камуністычнага перыяду, который завёў гэтую спадчыну ў такі жудасны стан, што яна выглядае не як нешта, што хочацца любіць, што хочацца пашыраць і паказваць іншым, а занядбаная да такога стану, што яе трудно адчуць. Здесь все-таки ситуация нашмат лепей. Тут існуе нават асобнае міністэрства, называется Міністэрства старажытнасцяў, которое занимается аховай гэтых помнікаў. І ўсё ж таки тут, я думаю, ситуация з гэтым нашмат лепей, чым у Беларусі. Гэта універсітэт называецца Неаполіс Пафос. Тут я навучаюся ўжо 3-й год па спецыяльнасці Bachelor in Applied Informatics. Навучанне тут ідзе адразу на двух мовах, ангельскай і на грэцкай. Я навучаюся на грэцкай мове. Тут прадстаўлены даволі шматлікія факультэты ад філасофіі, псіхалогіі, да, як я ўжо казаў, тэхнічных, более інфарматыка, геалогія. Слухай, чаму Неаполіс? Потому что этот район города так называется. Неа – это новый, а Полис – это город. Такие новое место. Шмат хто кажа, што грэцкая даволі складаная мова, але мне яна далася даволі лёгка.
Я вучыў яе яшчэ са школы, а потым праходзіў інтэнсіўны онлайн-курс ад універсітэту Кіпра. Самыя простыя словы, калі ласка, па-грэцку будзе паракало. Таксама тут няма адрознення ў словах вітанняў і да пабачэнняў, гэта будзе аднолькава ясас ці ясу, калі гэта вы звяртаецеся да знаёмага ці сябра. У школе я навучаўся не ў грэцкай, таму што я прыехаў сюды без патрэбнага ўзроўню ведаў ангельскай ці грэцкай мовы, таму мне прыйшлося навучацца ў школе расейскай. Таксама разумела, што няма беларускай мовы. Спачатку мне казалася, што гэта такое аблягчэнне, але потым я стаў разумець, што гэта ўсё ж такі вялікі мінус і вялікая шкода. По организации могу сказать, что в Беларуси, конечно, было лепей. Российская, конечно. Потому, як казали мои сябры, все ж таки, я думаю, нашмат лепей вучыцца менавіта ў еўрапейскіх універсітэтах, тому что тут няма таких непатрэбных лекцыяў, курсаў, як зараз праходзіць в Беларусі ідэалогія, палітэканомія, такія вось перажыткі мінулага. А якія прадметы вы лічылі бескарыснымі ў школе? Пра матэматыку, калі ласачка, не пісаць. Яна дапамагае падлічыць нам вашыя лайкі да падпіскі. Атрымоўваецца так, што навучанне тут праходзіць 4 дня на тыдзень. Тут не такі забіты графік, як ва універсітэтах у Беларусі. Тут усё ж такі па 1-2, максімум 3 лекцыі на дзень. А калі вось уявіць, што нехта там жыў у Беларусі, як мяркуеце, ці можа ён паступіць на Кіпр на той жа? Конечно, я быў у аналагічнай сітуацыі, бо па выніках у мяне атрымаўся расейскі атэстат школьны. Таму я лічу, што гэта магчыма. Трэба мець дастатковы сярэднюю адзнаку ў атэстаце і мець сертыфікат па ўзроўню мовы B2, ангельскай ці грэцкай. Тут бясплатнага няма, гэта прыватны універсітэт, таму і тут усё платнае. Але мне пашчасціла, я атрымаў вялікую зніжку за ўзровень ведаў пры паступленні. Як вучыцца, калі ў цябе насупраць мора? Мора тут, кажуць, у Пафасе нашмат лепей, чым у астатніх курортах Кіпру. Кажуць, яно тут самае цёплае і найбольш чыстае. Ну вось, кажуць, найлепшыя пляжы гэта якраз Корал Бэй, который знаходзіцца недалёк ад нашага дому. Найбольш такі абсталяваны, скажем так. Ён таксама мае знак якасці Blue Flag, который выдаецца ў Еўропе і па ўсім свеце. Таму вось там даволі шмат заўсёды людзей, турыстаў і таксама мясцовых. Таксама тут ёсць такія унікальныя пляжы, як пляжы для сабакаў. Туда людзі прыходзяць са сваімі хатнімі гадаванцамі. Мы зараз знаходзімся на поўдні Кіпру. Тут не так шмат зелені, раслінаў, больш, канешне, зялёнага на поўначы Кіпру, але яна зараз акупаваная Турцыяй. Цікава, дарэчы, пра гэту акупацыю, а як мясцовыя яе ўспрымаюць? Гэта, канешне, даволі балючая тэма, гэта вялікі шрам, мясцовымі ўспрымаецца даволі балюча, таму што гэта была вялікая вайна, вельмі шмат людзей зніклі без вестак, вельмі шмат людзей, которые жывуць зараз на поўдні Кіпру, жылі на поўначы. Ну вось зусім нядаўна была 50-я гадавіна пачатку гэтай вайны, і тут быў такі дзень траўру. Кожную гадавіну ў 4:15 ранку тут гучыць сірэна паветранай трывогі ў памяць аб гэтым. Спякота тут, канешне, мы ўжо да яе звыклыя, адаптаваныя, але, канешне, без кандыцыянеру тут даволі цяжка. Пішайце ў каментары, ці абмянялі б вы беларускую зіму на кіпрскую спякоту. Летом тут прыкладна ад 26 до 40 градусаў, тут такія разбежкі бываюць. Найбольш спякотна, канешне, у Нікасіі, бо там і далёк ад мора, і пасярод такога горнага плато. Зімой тут, канешне, крыху лягчэй, тут гэтак званы сезон дажджоў. Часам бывае такое, што цэлы тыдзень без прыпынку проста ідзе магутны вялікі дождж. Па снегу не сумую. А тут, дарэчы, наогул на Кіпры снег бывае? У Траодасе, ў гарах, бывае узімку снег. Але памятаю, такая анамалія была на 3-й год, калі мы тут жылі. Наўпрост пасярод дня летам пайшоў снег. Моцны такі. Але таксама, як хутка выпаў, так хутка і растаяў.
А зараз давайте поедем усяго ў 8 кіламетрах ад Пафаса, даволі ціхае месца для маральнага адпачынку, дзе я змагу вам распавесці пра сваю аплікацыю. Зараз мы знаходзімся у манастыры Агіос Неафітус, у перакладзе з грэцкай святога Неафіта. Гэты манастыр быў заснаваны самім гэтым святым у 13 стагоддзі. І вось з таго часу манастыр расшыряўся, пачаўшыся з гэтых кельяў. Ён перарос у яго другую частку, у которой знаходзіцца гістарычная царква 15-16 стагоддзя. Таксама тут распаложаны цікавы музей, у котором можна паглядзець шмат гістарычных рэлігійных рэчаў. Гэта такое таксама аўтэнтычнае месца, куды збольшага таксама ездзяць не турысты, а менавіта мясцовыя. У дзень святога Неафіта у снежні, наколькі я памятаю, тут праводзіцца традыцыйны кірмаш. Давай распавядзі пра сваю аплікацыю з самага пачатку, што за яна, як называецца, дзе знайсці. З самага пачатку пачалося з таго, што я проста пачаў рабіць 3D-мадэлі без канкрэтнай мэты. Гэта было як маё такое хобі. Дзяцінская мара была стаць архітэктарам, але вось гэта перарадзілася ўсё ў такім фармаце. Пачалося з таго, што я вось рабіў гэтыя мадэлі і выкладваў іх на Sketchfab. Гэта такая платформа, дзе можна проста праглядзець ці спамбаваць розныя 3D-мадэлі. Аднойчы мне напісалі проста людзі ў каментарах, і вось зарадзілася ў размовах з імі такая ідэя. Спачатку гэта было выключна для гародні, але потым пачаў пашыраць гэта і на іншыя гарады. Як называецца? Называецца X-Ray Tours, такі будзе і домен, xraytours.com. Зараз у мяне больш чым за 20 гарадоў і больш чым за 35 мадэлей ўжо запампованых на сайт і гатовых для прагляду. Менавіта зробленых мадэляў помнікаў ўжо больш за 100, але не ўсе з іх пакуль абработаныя, апрацаваныя, каб іх можна было спампоўваць на сайт. Якую мадэль было складаней за ўсё рабіць? Ой, цяжка, канешне, сказаць, бо я рабіў ужо так даволі шмат мадэляў, з кожнай ёсць свае асабістыя складанасці. Як я ўжо казаў у іншых інтэрв'ю, гэта, напэўна, была вежа Гедаміна ў Вільні, бо на яе ў інтэрнэце няма ввогуле ніякіх звесткаў, акрамя фатаграфіяў. Таму вось мы прасілі знаёмых, которые жывуць зараз у Вільні, прыйсці туда і фатаграфаваць пляны пажарнай эвакуацыі, которые наклеены ўнутры, бо гэта адзіны сродак, которым я здолеў знайсці. На маю думку, архітэктура гэта як твар краіны. Зараз з чым асацыюецца Беларусь? З гэтак званай бібліятэкай ці трактарамі, саўгасамі, але насамрэч гэта не так. Вось гэтая занядбаная, забытая архітэктура, которая сапраўды з'яўляецца тварам спадчыны Беларусі, на которую можна паглядзець, которую можна паказаць замежнікам, каб яны таксама гэтым захапіліся. Пакуль мы жылі ў Беларусі, мы не адчувалі такой моцнай сувязі за сваёй гісторыяй, сваім народам. Калі атрымалася так, што мы з Беларусі з'ехалі, гэты кантраст пачаў нарастаць і пачала таксама нарастаць вось гэта адчуванне таго, што мы ўсё ж такі беларусы, у нас ёсць свая гісторыя, мы павінны захоўваць сваю спадчыну і сваю ідэнтычнасць. Якія ў месцы ў Беларусі ты б вось вельмі хацеў туды прыехаць і параўнаць з тым, што ў цябе атрымалася зарэндэрыць? Першую чаргу гэта, напэўна, Віцебская ратуша, таму што мы ўсе, хоць і жылі ў Менску, але нарадзіліся менавіта ў Віцебску, мы паходзім адтуль. Таму вось я хацеў бы пабачыць яе зноў. Потым, напэўна, я бы хацеў пабываць у Гародні, пабачыць гэтыя захаваныя аўтэнтычныя помнікі і таксама пабачыць месцы, на которых стаялі знішчаныя помнікі, такія як Фара Вітаўт, і таксама паставіць на гэтае месца сваю 3D-мадэль. Самае простае дапамагчы, зайсці, праглядзець, зрабіць фатаграфію і выкласці яе, напрыклад, у сваім інстаграме. Бо мы толькі пачынаем сваю працу, і вось нам трэба такая
першапачатковая агучка. Мы прапануем не проста прагляд мадэлі у AR ці VR, але таксама прапануем магчымасць фатаграфавання з мадэлямі. Спасылка ўнізе. Пераходзім, глядзім, рэгіструемся, рэпосцім. Ну і пішам у каментары, якую б славутасць Беларусі вы хацелі б насіць у кішэні як пакемона. Пра манеты ці манетызацыю я пакуль не буду казаць, бо яна яшчэ ў распрацоўцы. У маіх марах праз гэта збіраць грошы на сапраўднае аднаўленне гэтых архітэктурных помнікаў не проста ў 3D, а наяву, каб можна было аднавіць іх. Што б вось з кіпрскага таго, што ты тут там бачыш, ты б забраў з сабой у Беларусь? Шанаванне сваіх традыцыяў, таму што ў Беларусі за савецкі час гэта стала такім вось занядбаным, непатрэбным і непапулярным. Я б вось хацеў, каб у Беларусі таксама шанавалі сваю спадчыну, як і тут. Каб людзі ўспрымалі гэтую архітэктуру, гэтыя мясціны як нешта цікавае, нешта асабістае. Таму што вось наколькі я памятаю, калі мы жылі ў Менску, я ездзіў у школу праз Нямігу, і мы глядзелі на царкву святога Пятра і Паўла, мы ўспрымалі як нешта звычайнае, нешта нецікавае. А насамрэч гэта вось такі выдатны помнік унікальнага беларускага рэнесансу, который вось в таком вось хоць і добрым захаваным стане, але не ўспрымаецца намі як нешта унікальнае. Понад моим домом шайка силуэты. Тут нільскія гусі ходять як фацеты. Тут пад маім домам пацукі памерам з хундаў дынастію вядуць, аж ад самых нібелунгаў. Над тваім домам ветраў зарубы, пад тваім домам крыніцы ды трубы.